ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. Дорогі брати і сестри, як звичайно, о 10 годині святу імшу ахвяруємо за усю парафію, за усіх парафіянів. Хай Бог дає Духа Святого, щоб ми могли як мога глибей покаятися у своїх грехах і поглибити свою любов до Бога і ближніх. Щоб ми могли годно скласти эту найсвятейшую ахвяру, перепросим Бога за наші грехи і занедбання. Сповідаючи Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, заусёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мяне до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Молимся. Боже, Ты наказал нам слухать Твоего умилованного Сына. Оживляй, просим, нашу веру Твоим словом, каб, очистивши зрок духовный, мы могли тешиться с узираннем Твоей славы. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живей володарить у єдності Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Читання книги Буття. У тие дні випробовував Бог Абрагама і сказав йому: «Абрагаме!» І он отказав: «Гэта я». Бог сказав: «Возьми сына твоего одиного, якого ты любишь, Исаака, и иди у землю Мория, и там принеси его на усеспаление на одной из гор, про якую я скажу тебе». Калі прийшли на место, про якое сказав йому Бог, Абрагам побудовав там ахвярник, і протягнув Абрагам руку свою, і узяв нож, каб заколоть сына свайго. Але анёл Пана покликав його з неба і сказав: «Абрагаме, Абрагаме!» Ён отказав: «Гэта я». Анёл сказав: «Не подымай руки твоей на хлопца, і не раби з ім нічога, бо цяпер я ведаю, што ты боишься Бога, і не пашкадаваў сына свайго адзінага для мяне». Узняў Абрагам вочы свае і ўбачыў за сабою барана, які, заблытаўшыся у гушчары рагамі сваімі. Абрагам пайшоў, узяў барана і прынёс яго на ўсеспаленне замест сына. Анёл Пана другі раз паклікаў Абрагама з неба і сказаў:
Клянуся, кажа Пан, паколькі ты зрабіў гэта і не пашкадаў сына свайго адзінага, то я благаслаўлю цябе і памножу патомства тваё, як зоркі на небе, і як пясок на беразе мора. І патомства тваё здабудзе брамы ворагаў тваіх, і атрымаюць благаслаўленне ў патомстве тваім усе народы зямлі, бо ты паслухаўся голасу майго. Гэта Слова Божае. Буду ходить перед Паном на земле живых. Буду ходить перед Паном на земле живых. Я верив на вот тады, коли казав, я моцно пригнечений, коштовная у вачах Пана, смерть Його святых. Буду ходить перед Паном на земле живых. Я слуга Твой, сын слуги Твоей, Ты разорвал мои кайданы. Я принесу Тебе ахвяру хвалы и буду закликать имя Пана. Буду ходить перед Паном на земле живых. Виконую свои обетания для Пана перед усім Його народом у дворах дому Пана, сярод Тебе Иерусалим. Буду ходить перед Паном на земле живых. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, калі Бог за нас, хто ж супраць нас? Той, хто ўласнага сына не пашкадаваў, але аддаў яго за ўсіх нас, ці ж таксама не дасць нам разам з ім усяго? Хто будзе абвінавачваць выбраных Богам? Ці ж Бог, які апраўдвае? Хто будзе асуджаць іх? Ці ж Христос, які памёр, а нават больш за тое, уваскрос, знаходзіцца праваруч Бога і заступаецца за нас? Гэта Слова Божае. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Зво благосветлого почувся голос Отца. Это Сын мой умилованный, Яго слухайте. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. Читання святого Євангелія паводле Марка. У той час Єсус узяв Петра, Якуба і Яна і повел на високую гору особно їх одних. І перамяніўся перад імі. Адзенне ягонае сталася бліскучым і вельмі белым,
як ніводзін валюшнік на зямлі не зможа выбеліць. І аб'явіўся ім Ілля з Маісеем, і гутарылі з Езусам. І на гэта Пётр сказаў Езусу: «Раббі, добра нам тут быць, таму зробім 3 шатры, адзін табе, адзін Маісею і адзін Іллі». Бо не ведаў, што сказаць, таму што яны спалохаліся. І з'явілася воблака, якое закрыла іх, і з воблака пачуўся голас: «Гэта сын мой умілаваны, яго слухайце». І адразу, калі яны агледзеліся навокал, ужо нікога не ўбачылі, апроч аднаго Езуса. Калі сыходзілі яны з гары, загадаў ім нікому не казаць, што яны бачылі, пакуль Сын чалавечы не ўваскрэсне з мёртвых. І захавалі наказ, разважаючы між сабою, што значыць уваскрэснуць. Гэта слова Пана. Разважалі паміж сабою, што гэта значыць уваскрэснуць. Таксама, дарагія сябры, бывае так, што здавалася б, для нас, хрысціян, тэма ўваскрасення, яна зусім не новая, павінна быць добра такой даследаванай для нас, для кожнага з хрысціян. І тым не менш, нават не глядзячы на тое, што столькі мы ўжо чыталі, столькі слухалі, столькі было сказана пра ўваскрасенне, але фактычна часта бачна, як людзі увогуле не ўцямліваюць, што такое ўваскрасенне. Гэта як і гэтыя бедныя апосталы. Ну і трэба зразумець, што гэтыя апосталы, нават не глядзячы на тое, што не ўбачылі Хрыста уваскрослага, яшчэ нават перад ягонай смерцю, яны ўсё роўна былі ў горшым становішчы, чым мы сёння. Таму што яны, для іх гэта рэчаіснасць была настолькі новай, настолькі неверагоднай вось такой, што як мы зведаем, што калі чалавек памёр, усё, цела мёртвае, он раскладаецца, ўжо чалавека не вернеш. Такі быў вопыт чалавецтва заўсёды. Для нас жа, хрысціян, сёння, калі мы столькі разоў чулі пра ўваскрасенне, што яно ў прынцыпе магчыма, і што ёсць мноства людзей, которые ўваскрэслі, ўсё роўна мы аказваемся ў лепшым становішчы, у нас большы вопыт у гэтым, нават чым у тых жа апосталаў. І тым не менш, нават не глядзячы на гэты вопыт, многія людзі па-ранейшаму не вераць у ўваскрасенне. Нават з тых, хто зараз сядзіць у касцёле і пазіцыянуюць сябе як католікі, як хрысціяне. Чаму я магу так сцвярджаць? Таму што ў мяне дастаткова багаты вопыт быцця на пахаваннях. І вельмі часта, калі вось памёр чалавек, і нават чалавек сапраўды ж, ёсць усе аснаванні верыць, што гэты чалавек уваскрэсне, што мы расстаемся сёння з ім. Але прыйдзе час, калі мы зноwu ўсе будзем жывыя і знову ўбачымся. Некаторыя блізкія так рвуць на сабе валасы, закатваюць такую істэрыку, не ведаюць, ці гэта на паказ, ці гэта сапраўды можа шчыра. Калі на паказ, то гэта брыдка, калі гэта крывадушная істэрыка. Калі шчыра, то чалавек, праблема з тваёй верай ва ўваскрасенне. І понятно, што, зразумела, што расстацца з блізкім чалавекам, которага ты любіла. Вядома, што гэта сумна, гэта адрываеш ад сябе нешта вельмі блізкае, здавалася. Але ж калі памятаеш, што гэта толькі часова, то навошта гэта роспач? Я памятаю, калі вучыўся калісьці у Польшчы, кожны раз, калі прыязджаў да хаты, там пару дзён ці пару тыдняў пабуду ў хаце. І, канешне, мама, калі мяне са мной развітвала, што ведала, што пару месяцаў яшчэ знову не ўбачыць мяне. Вядома, што наплакала, таму што развітанне. Але тая свядомасць, што мы развітваемся, можа, і надоўга, але ўбачымся знову. Гэта была асноўна для таго, каб не закатываць невядома якую істэрыку за гэта. І калі ўзяць пад увагу, што калі мы развітваемся з нашымі блізкімі, памерлымі, і калі мы сапраўды верым, што мы не назаўсёды развітваемся, то навошта кідацца на труну, закатваць невядома, а на каго ж ты мяне пакінуў? А-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я не хочу кашчунствовать над такімі рэчамі, разумееце, але можна адрозніць, калі гэта істэрыка, а калі шчыры смутак. І сёння, глядзіце, мои дарагія, апосталы прыходзяць на гару перамянення. Езус бярэ з сабой Пятра, Яна, Якуба, і там дае ім як быццам бы задатак той рэчаіснасці, якая для іх абсалютна новая. Яны не ведаюць яшчэ, што з гэтым рабіць. Кажа, што пакуль я не ўваскрэсну, нікому не расказвайце пра тое, што вы тут убачылі на гэтай гары. Яны задумваюцца, ну а што гэта значыць уваскрэснуць? Ніколі такога не было. Ну так, Лазар, канешне, паўстаў з мёртвых, мы бачылі. Сын удавы з Наін таксама, дачка Яіра. Ну, было некалькі выпадкаў на працягу Евангелія, апосталы бачылі гэта. Але ўсё роўна гэта настолькі непанятнае, што вось яны задумваліся, што гэта значыць уваскрэснуць. І тут, мои дарагія, гэта асноўнае абяцанне, которое Бог нам дае. Асноўнае абяцанне, самае каштоўнае, што ўваскрасенне, па-першае, оно ў прынцыпе магчыма, што гэта неякое якісьці рэч, па которым мы можам сказаць, што ніхто адтуль яшчэ не вярнуўся. Неправда? Вельмі шмат хто вярнуўся. І першы, который сярод іх вярнуўся па-сапраўднаму і назаўсёды, гэта Христос, который уваскрос. Это станецца вось пасля, праз некалькі дзён пасля таго, як мы чыталі гэты фрагмент. Ну, храналагічна, калі глядзець. І паглядзіце, што Езус як бы адкрывае ім, прыадкрывае пэўную тайну і гаворыць, каб яны не расказалі гэта. Чаму? Таму што калі б нават яны пайшлі зараз і ішлі потым з гэтай гары, бачылі жывым тых людзей, пра которых адназначна можна было сказаць, што ўжо даўным-даўно памерлі. Маісей і Ілля – гэта добра вядомыя постаці для габрэяў былі. Знакамітыя. І кожны габрэй дакладна ведаў, што і Маісей і Ілля памерлі. А тут яны бачаць іх жывымі. Ну, настаўнік, панятна, ён яшчэ не паміраў, ну, в той момант яны Езуса ведалі як жывога. Толькі што нават яго ведаючы як жывога такім, як ён цяпер на гэтай гары, на яго яшчэ ніколі не бачылі. Тут евангеліст гаворыць, што ён аж зіхацеў, што ягонае адзенне было настолькі белым, зяючым, што это было ненатуральнае зянне нейкае. І яны бачаць вось таксама гэта нешта непанятнае, ну як, мёртвыя людзі, мы бачым іх абсалютна жывымі, размаўляюць з Езусам. І калі б нават яны, сышоўшы з гары, зараз пачалі размаўляць з іншымі, са сваімі знаёмымі, прыйшлі, расказалі Пётр, напрыклад, сваёй цешчы. Цешча расказала б суседцы, яшчэ камусьці далей пайшло б гэта. То людзі гэта маглі б расказаць пра гэта такім чынам, што гэтая праўда, вельмі вялікая таямніца, вельмі прыгожая таямніца, у вуснах людзей, у пераказах магла б, як гэта, ну вось, каб вы зразумелі слова, магла б эта таямніца звульгарызавацца. Яна б стала б такой плоскай, абсалютна не адлюстроўвала б глыбіні і прыгажосці этой таямніцы. Это тое самае, вось, каб пытаецца у вас, напрыклад, малое дзіця, а што такое кахаць? Вось, а што такое ажаніцца? І, канешне, хтосьці мог бы сказаць, ну, калі ты, вось, сынок, ажэнішся, то твоя жонка будзе табе стирать и готовить. Вот ён расказаў, что такое сужэнства. Но если только до гэтага сужэнства зводится, что ты расказаў свайму сыну? А як жа адзінства асобаў, каханне сапраўднае глыбокае, вернасць, не глядзячы ні на што, мірыцца пасля кожнай сваркі, удзячным быць і быць удзячнай за тое, што табе прабачылі пасля сваркі ці якогосьці касяка. Сужэнства – это целый вялізны спектр, это целая вялізная, огромная таямніца розных падзеяў, радасцяў, няшчасцяў. Як пра гэта расказаць дзіцяці? І можна было б, конечно, ляпнуць, ну вот, ажэнішся, і жонка табе будзе гатаваць і сціраць. Некаторыя таямніцы не выясніш так проста, у двух словах. Езус, калі ставіць вучняў перад таямніцай, што вы бачылі фактычна мяне ўжо ўваскрослага, што вы бачылі, што ўваскрасенне будзе вось такім, ён гаворыць, пакуль што не расказвайце, вы нават паняцця не маеце яшчэ, што такое ўваскрасенне. Вам трэба будзе ўбачыць мяне пасля смерці, калі я буду вісець на крыжы, вам трэба будзе сваё адплакаць,
сваё перажыць таксама, таму што вы страціце мяне. Забяруць мяне ад вас. Будзе расставанне, будуць цяжкія дні. Будзе такі момант, што вы падумаеце і на халеру, прабачце, мы лазілі 3 гады за гэтым Езусам. Калі яго так вось узялі і забілі раптам. Будзе момант сумненняў такіх вось усіх. Ім праз усё гэта вось трэба будзе прайсці, каб потым убачыць праз 3 дні Хрыста ў васкрослага. Каб перажыць гэтую тайну не толькі вось у гэтым, што мы бачым Езуса жывым, але не, каб убачыць і смерць, і пакуты, і гэтыя ўласныя свае таксама перажыванні перажыць. Это цэлая вялізная таямніца. Ён гаворыць, не расказвайце пакуль, што вы не зможаце нават расказаць. І гэта, мае сябры, таксама, мы ж, як хрысціяне, я не хачу, вось я пачаў з гэтай, як бы, такога трохі іроніі над роспаччу, над смерцю. Што мы пападаем у роспач абсалютна неабаснована. Канешне, мы не ў стане растлумачыць нават часта, што такое воскресенне. Настолькі вялізная таямніца. Мы не ў стане ніякія сфармуліраваць нават для сябе да канца. Але тое, што гэта рэальнасць, што гэта не байкі якіясьці, што гэта не якіясьці пустыя абяцанкі Бога, который гаворыць, вось ты тут пажывеш, памрэш, але потым будзеш жывы. І гучыць сапраўды як такое дзешовае абяцанне. Ну, але калі возьмем пад увагу, што гэта ўжо вопыт многіх, у першую чаргу Хрыста, то гэта не проста таннае абяцанне, вось такое абы-якое. І вось паглядзіце, што гэтая таямніца, яна у Езусе Хрысце пераходзіць вось з гэтага разраду нейкай там аддаленай будучыні, што можа будзе, можа не будзе гэтае воскресенне. У Езусе Хрысце гэтая таямніца, яна ўжо ажыццяўляецца, яна ўжо здарылася. Гэта факт. І паглядзіце, што адна рэч, калі, напрыклад, каб зразумець, наколькі гэта тое, што ў Езусе эта таямніца здарылася. Прывяду такі, можа, невялічкі прыклад, што уявіце сабе, што ты малады чалавек і ты хочаш заснаваць там нейкі бізнес свой, напрыклад. І у цябе ёсць ідэя, што от я буду, напрыклад, гандляваць самакатамі там. І адна рэч, калі ты пачынаеш гэта рабіць першы, ніхто да цябе ў тваім асяроддзі гэтага не рабіў, і ўвогуле гэтага ніхто не рабіў. І ты не ведаеш, выстраліць гэта ідэя ці не, прагарыш ці заробіш. Але вось тады, калі да цябе прыходзіць сябар і гаворыць, слухай, ёсць пастаўшчык з такога месца, дзе можна танна закупіцца і потым выгадна прадаць. Я гэта раблю ўжо 5 гадоў. І ўсё нармальна ідзе. І адна рэч, калі ты пачынаеш гэта з нуля, вось ніякага вопыту няма ў цябе. А другая рэч, калі хтосьці прыходзіць і гаворыць, я ўжо праходзіў гэта, я ўжо 5 гадоў гэта раблю. Падобным чынам і з воскресеннем, дарагія, таму што таксама хтосьці, вось самы дурны сказ, который я чуў, прычым нават ад, як бы, веруючых, што з тога свету яшчэ ніхто не вярнуўся. Ну як не вярнуўся? Ну што ты столькі гадоў слухаў у касцёле? Дзе твая вера тады, калі ты гаворыш, што з тога свету яшчэ ніхто не вярнуўся? І вось сёння мы бачым, Езус дае сваім вучням такі вопыт, што гэта ў прынцыпе магчыма. Яны бачаць яго на гары перамянення ў васкрослым, што гэта не байкі, што гэта рэальна працуе. І чаму Езус зрабіў гэта? Літаральна за тыдзень ці 2 перад сваёй мукай і смерцю. Езус зрабіў гэта для таго, каб тады, калі яны узыдуць ужо на іншую гару, не гэтую гару перамянення, дзе яны ўбачылі, яны былі ў такім стане, што Пётр нават сказаў, што «Пане, як тут добра, цудоўна, давай тут вось кінем якар, так сказаць, паселімся. Шацёр табе, шацёр Маісею, шацёр Іллі, будзем здорава тут, застанёмся, няхай гэта хвіліна трывае». Гэта цудоўная гара. Там было сапраўды здорова, аж сыходзіць, дзе не хацелася. Але Езус таксама ведаў, што пройдуць 2 ці 3 тыдні, яны пойдуць за ім на іншую гару.
на Галгофу, там, дзе будуць Езуса бачыць прыніжанага, апляванага, не таго, который робіць вялікія цуды, дзе тысячы людзей захапляюцца ім, гавораць: «О, так, Езус, ты наш кароль, зробім з цябе вось нашага правадыра і зажывём». На гэтай гары яны ўбачаць Езуса як банкрота, дзе цяжка паверыць, што гэта вось наш любімы настаўнік, которому так паверылі. І Езус ведае, што гэты вопыт для іх, гары Галгофы, будзе неверагодна цяжкі. І ведаючы гэта, ён загадзя бярэ іх на гару перамянення, каб іх умацаваць, каб тады, калі яны будуць на гары Галгофе, каб яны перад вачыма мелі вобраз з гары перамянення. Што нягледзячы вось на тую нядолю, на тую цяжкасць, і гэтую бяду, которую яны ўбачаць на Галгофе, каб яны верылі, што гэты Езус, который на крыжы памірае, вісіць апазораны ўсімі. І той Езус, которого яны бачылі каля Іллі і Маісея, это той самы Езус, это не іншы, хоць выглядаюць зусім па-рознаму. І, мае дарагія, для нас таксама павінна быць такім вопытам вельмі сур'ёзным. Хтосьці гаворыць, вось як, кожны з нас ставіць сабе пытанне раней ці пазней, дзеля чаго я хаджу ў касцёл, навошта я малюся столькі. Некаторыя нават гавораць, што пашчуся. Дзеля чаго вось гэта ўсё? Навошта я укладываюся раніцай, устаю там раней, чым мог бы паспаць у нядзелю? Нехта гаворыць, што схожу ў касцёл, неяк на сэрцы цяплей, трохі лягчэй. Хтосьці гаворыць, каб сумленне ачысціць, каб не было дакораў сумлення потым. Нехта гаворыць, каб Бог не пакараў мяне, увогуле дурное. Але вось сёння пытанне, што навошта Езус нас запрашае выйсці вось на гэтую гару? Чаму ён узяў і сказаў: «Хадзіце са мной», гэтым вучням тады на гару Фавор? Для таго, каб тады, калі прыйдзе іншая гара, каб ты не быў з пустымі рукамі і з пустым сэрцам. Тады, калі прыйдзе рэальна сур'ёзнае выпрабаванне, і ты будзеш крычаць, табе ўсё будзе крычаць: «Божа, дзе ты дзеўся, чаму цябе няма, чаму ты не памагаеш?» Каб ты не пераставаў верыць, што той самы Бог, которого я ведаў на працягу гэтых гадоў, што я хаджу ў касцёл, который столькі разоў мне гаварыў, што ты маё дзіця любімае, што я цябе стварыў і паслаў гэты свет, каб ты любіў і быў любімым, што я клапачуся пра цябе, што напаўняю цябе сэнсам і радасцю. Цэлымі гадамі мы чуем гэта ў касцёле. Дзесяцігоддзямі многія з нас чуюць гэта ў касцёле. І, можа, многа разоў мы пабывалі на гэтай гары Фавор, многа абяцанняў атрымалі, каб тады, калі прыйдзе момант Галгофы, каб усё гэта ў нас прынесла канкрэтны плод, каб мы не зняверыліся. І для кожнага гэтага Галгофа можа па-рознаму выражацца, канешне ж. Хтосьці вельмі перажывае, напрыклад, што ўнукі адышлі з касцёла ад веры. І для многіх людзей гэта сапраўды вялікая трагедыя, што як гэта? Я ж столькі так старалася, каб да Бога давесці іх, яны цяпер не ходзяць, ім увогуле гэта не трэба. Хтосьці іншы у бальніцы ляжыць, і дактары гавораць, што калі цуд здарыцца, то пражывеш яшчэ паўгода, а як не, то 3 месяцы. Это таксама Галгофа. Як прайсці праз гэта? Або як учора таксама я знайшоў навіну, што у аднаго бацькі дачка сядзіць, пасадзілі дачку на 2 гады за тое, што яна ударыла па мікрааўтобусу міліцыі, там 10 ці 13 жніўня. На 2 гады пасадзілі дзяўчыну за гэта, тому што яна ў эмоцыях, у злосці там пнула аўтобус. А яго сын працуе ў ОМОНе. Вось 2 дзяцей, адзін тут, другі там. Як бацьку цяпер разарвацца? Для кожнага свая Галгофа. І паглядзіце, каб вось усё гэта праходзіць, каб мець такую моц і праходзіць гэта з годнасцю, любую Галгофу трэба прайсці праз сваю гару Фавор.
Таму Езус толькі нам гаворыць пра любоў, пра сваю прысутнасць, пра абяцанне. І, канешне, мы можам хадзіць у касцёл і думаць, ну, канешне, вот неяк так камфортней сябе духоўна адчуваю. Адпачну там у касцёле, пасяджу, паспяваю, хораша, мне так цёпленька на сэрцы стала. Але Бог нас кліча на гэтую гару не толькі для таго, каб нам проста цёпленька стала. Ён хоча нам даць канкрэтную моц. І глядзіце, мае дарагія, што мы зараз таксама можам сядзець у касцёле і слухаць, што ай, там якія там абяцанні дае Бог. Канешне, гэтых святароў натаскалі там у семінарыі, і цяпер гавораць нейкія абяцанні пустыя. Але вось Езус прыходзіць для таго, каб паказаць, што гэта магчыма. І, канешне, ты можаш сказаць, што гэта не для мяне, я абыдуся сам. Але Езус сёння пробуе ўзяць цябе на гэту гару фавор, каб навучыцца заўважаць сапраўды. І заўважаць многа такіх рэчаў, знакаў у васкрасення, як бы задаткаў васкрасення у тваім канкрэтным жыцці. Таму што тое, пра што сёння праходзяць Пётр, Ян і Якуб на гэтай гары, тое, што яны бачаць, гэта задатак у васкрасення, задатак той радасці, которая здарыцца пазней, которую яны ўбачаць па ўсёй поўні пазней. І ў нас падобны вопыт ёсць таксама. Таму што на самой справе, калі мы будзем мець зрок чысты, празрысты, вось такі, даверлівы, як у Абрагама, напрыклад, даверлівы, як у Езуса, который ведае, што яму трэба прайсці праз цяжкасць, але ведае, што это ўсё добра закончыцца. Калі мы будзем мець такую вытрываласць, такую вернасць прад Богам, то сапраўды і ў нас таксама заўважым, колькі Бог розных момантаў дае ў нашым жыцці, якія вось даюць такое прадвяшчэнне, што ты ўжо пачынаеш уваскрасаць. Што гэтае ўваскрасенне ўжо адбываецца, памаленьку можа, як бы у растэрміноўку свайго роду такую. Тады, калі сапраўды пачынаеш прабачаць мужу ці жонцы, з которымі здавалася б ужо не можаш больш жыць, але неяк вось навучыліся, неяк перасталі ваяваць, там, перацягваць коўдру адзін на другого. Неяк навучыліся дагаварвацца. І гэта таксама, калі чалавек усведамляе сабе, што, ну, ведаючы мой характар, я бы сам не смог навучыць. Наверно, Дух Святы навучыў мяне. Хтосьці іншы гаворыць, што я крычала летам «не забудзем, не прасцім», а цяпер ведаю, што гэты лозунг, гэта лозунг у тупік. Што калі не прабачыць, так, забываць не варта, але не прабачыць, да нічога гэта не прывядзе. І яшчэ летам здавалася, гэта немагчыма, а сёння многія хрысціяне гавораць, так, мы не можам забыць тое, што адбылося. Не можам гэта проста вось, таму што яно доўга яшчэ будзе балець. І так, і можа, мы нават прабачыць не сможам за год ці за два. Але тое, што мы прабачым, мы, хрысціяне, гэта дакладна. І многія гаварылі летам яшчэ, што прабачыць немагчыма такое. Сёння многія гавораць, што так, будзем разбірацца, наверно. Павінна быць усё па закону. Кожны, хто зрабіў злачынства, павінен адказаць за яго. Але мы прабачым абавязкова, не будзе расправаў смяротных. І рэчы немагчымыя становяцца ў нашым жыцці магчымым. І тое, што для многіх гавораць уваскрасенне немагчымае, дык вось аказваецца магчыма. І калі мы бачым такія моманты, дзе ў нашым жыцці нешта яшчэ учора ці летам было немагчымым, а сёння гэта рэальнасць, гэта таксама знакі і задаткі пэўныя таго ўваскрасення, падобным чынам, як было ў жыцці гэтых апосталаў. Таму, дарагія, я сёння, па-першае, што хачу запрасіць вас, ужо як падсумаванне. Па-першае, моцна разгледзьцеся вакол сябе, па сваім жыцці, па сваім акружэнні, сваёй біяграфіі, сваёй гісторыі. І пашукайце такіх момантаў, дзе вы сказалі, што так, добра мне тут быць. Ёсць такія моманты, калі ты ўспамінаеш, што, Божа, вось там ты прайшоў праз маё жыццё, там я ўбачыў ззянне тваёй славы. І прыняць і зафіксіраваць гэтыя моманты ў сябе, ў сваёй памяці, што так, Божа, вось там ты мне даў гэтае абяцанне. Я цябе бачу ўваскросным, значыць, я буду ўваскрослая. Таксама другая рэч, гэта вось навучыцца ўсведамляць сабе, што Божыя абяцанні і самае галоўнае з іх абяцанне ў васкрасенне,
Гэта не рэч, которая там немагчымая. Это праект, который ўжо працуе, который ўжо здарыўся ў Езусе Хрысце. Амен. Веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, уцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Да Бога, які сваёй любоўю яднае ўсіх людзей у адну сям'ю, узнясём пакорныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён у сваім навучанні раскрываў перад усімі духоўную вартасць пакаяння і ўстрымання. Цябе просім. Молімся за святароў, якія праводзяць рэкалекцыі, каб іх намаганні і малітвы прынеслі шчодры плён. Цябе просім. Молімся за хрысціянаў, якія перасталі маліцца, каб аднавілі сваю духоўную еднасць з Панам Богам. Цябе просім. Молімся за людзей, якія жывуць у нязгодзе з уласным сумленнем, каб праз сакрамент паяднання мы атрымалі ўнутраны спакой. Цябе просім. Молімся за памерлых, якім найбольш патрэбныя нашыя малітвы, каб Пан адарыў іх сваёй міласэрнасцю. Цябе просім. У дзень нараджэння просім аб здароўі, умацаванні ў веры і патрэбных Божых ласках для Кірыла. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы былі, дзякуючы праўдзе у васкрасенне, былі гатовыя прайсці з Хрыстом і крыжовую муку, і ягоную хвалу з мёртвых паўстання. Цябе просім. Пачуй, Божа, нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, напоўненыя Тваімі дарамі, служылі Табе з чыстым сэрцам. Праз Хрыста, Пана нашага. Господи.
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Боже, щиро просим Тебе, нехай гэтая ахвяра очистить нас от провина и освятить души и телы Твоих верных, каб мы могли годно удельничать у великодных святах, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён пасля таго, як прадказаў сваю смерць вучням, на святой гары даў ім убачыць ззянне сваёй хвалы, каб яны зразумелі, што трэба прайсці праз цярпенне, каб дасягнуць слаўнага з мёртвых паўстання, як пра гэта сведчылі закон і прарокі. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй,
новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа, Ойча всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Просім Айца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть в небе, Святися имя Твое, приди во царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью,
які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Baranko Boży, jaki bierzesz na siebie wragi światu, zmiłuj się nad nami. Baranko Boży, jaki bierzesz na siebie wragi światu, zmiłuj się nad nami. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Помолимся. Милосердный Ойче, принявший наисвятейший сакрамент, дякуем Тебе за тое, что на земли нам даешь удел у житті небесных, праз Христа Пана нашего. Вялікі дзякуй за кожную ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Дзякуем і заахвочваем вас да малітвы за нашых дабрачынцаў, якія ахвяравалі і дапамаглі прывесці лаўкі ў нашу святыню. Это з розных месцаў дабрачынцы, як бачыце, сябры, лаўкі, хоць яны ўжо і не новыя, але дастаткова дабротныя, мы іх яшчэ потым больш прывядзём у парадак, яшчэ будуць адшліфаваныя, можа пакрыцце будзе зменена крышку. Яны будуць зусім добрыя. Таму памятайце ў малітвах. Калі камусьці цікава, я магу расказаць, але цяпер не хацеў бы гаварыць на форум, хто спрычыніўся да таго, што у нас гэтыя цудоўныя лаўкі ёсць сёння. На гэтым тыдні адзначаем у чацвер 4 сакавіка ўрачыстасць святога Казіміра. Служба Божая ў гэты дзень о 8 гадзіне і о 18 гадзіне. Урачыстая сума адбудзецца о 18 гадзіне і ўзначаліць яе брат Олег Шэнда, кусташ кустодыі капуцынаў у Беларусі. Заклікаем на малітву за Беларусь. У аўторак, пасля вячэрняй святой імшы набажэнства перапрашэння за зло і грахі, якія ўчыніў беларускі народ, у чацвер адарацыя найсвяцейшага сакраменту пачынаецца з 16 гадзіны. Штодзённа о 21 гадзіне заклікаем духоўна яднацца з хрысціянамі розных канфесій у адвольнай малітве ў тым месцы, дзе на дадзены момант знаходзіцеся. Вельмі запрашаем, мы з братамі таксама пераважна, амаль што кожны дзень о 21 гадзіне яднаемся ў малітве, таму далучайцеся ў сваіх хатах, там, дзе можа хтосьці ў дарозе будзе, памаліцеся за Беларусь, любую малітву о 21. Великапостнае набажэнства крыжовага шляху адбываецца на працягу Вялікага посту па пятніцах о 8:30 і о 17:15. Крыжовы шлях для дзяцей о 10 гадзіне. Па нядзелях песні жальбы перад ранішняй святой імшой о 7:30 і перад вячэрняй святой імшой о 17:30. Да ўвагі дарослых, якія ніколі не былі ў споведзі і не прымалі яшчэ сакрамент Эўхарыстыі, прадаўжаецца запіс у групу падрыхтоўкі да гэтых сакраментаў. Запісацца можна ў закрыстыі. Інфармацыя пра пачатак падрыхтоўкі будзе агучана пазней. У нашай парафіі працягваюцца біблійныя сустрэчы для дарослых па аўторках о 19 гадзіне ў катэхетычнай зале. Уваход знізу ў левае крыло кляштара. Запрашаем у нашу касцёльную краму, дзе можна набыць рэлігійныя часопісы і некаторыя кнігі. Вялікі пост – гэта адпаведны і вельмі спрыяльны час на ўзмоцненую малітву, пост і міласціну. Заклікаем у гэтым жа духу паглыбіць у нашай парафіі даўнюю практыку салідарнасці з людзьмі, якія па пэўных прычынах апынуліся ў асабліва складаным матэрыяльным становішчы. Апошнім часам, у тым ліку і многім сем'ям з нашай парафіі неабходна неяк дапамагчы. Няхай цяперашнія выпрабаванні выявяць ва ўсіх нас яшчэ большую спагадлівасць і адзінства. Дапамогу прадуктамі з доўгім тэрмінам захоўвання можна пакінуць у закрысты або ў кляштары. Грашовыя ахвяры можна скласці ў адмысловую скарбонку. Это вось гэтая драўляная скарбонка каля крамы. Сябры, вельмі прашу вас аднесціся вось да гэтай просьбы. Сапраўды вельмі сур'ёзна. Таму што памагаючы іншым людзям, асабліва тым, якія сёння церпяць рэпрэсіі, мы не толькі ім на самой справе памагаем, але мы ў першую чаргу самі сабе памагаем такім чынам. Гэта не толькі іх справа змагацца, нейкім чынам цярпець, але гэта таксама наш удзел у тым, каб збавіць нашу душу. Таму што міласціна – гэта
такая рэч, которая открывае наше сэрца на патрабуючых, але на самой справе дазваляе нашаму сэрцу заставацца незачарствелым, якая дазваляе таксама, каб наша любоў была не тэарэтычная, а вельмі канкрэтная і выразная. Таму, калі хтосьці можа, я не кажу тут, каб зараз несці вялізныя ахвяры, там браць даўгі і так далей, але проста ж чым можа, хоць капейка, хоць трохі, але памажыце, калі ласка, гэтым людзям. Таксама хачу трохі анонсам сказаць, што у нашай парафіі будуць вялікапосныя рэкалекцыі, і хутчэй за ўсё будуць яны пачынацца ў 4-ю нядзелю Вялікага посту. То значыць, праз 2 тыдні, здаецца, так. Вось, і з Мінска будзе рэкалекцыяніст, падрабязней потым яшчэ раскажам. Маленькія яшчэ тэхнічныя такія, але яны адначасова датычаць і Божых справаў аб'явы. Вельмі просім, каб тады, калі падыходзіць да камуніі, не забывацца пра тое, што мы зараз у гэты момант сустракаемся з самім жывым Хрыстом. І было б добра, каб і для нас саміх, і для людзей, якія у касцёле, каб мы нейкім чынам падкрэслівалі гэты ўрачысты момант, каб мы падкрэслівалі нашу пашану да Езуса Хрыста. Таму, падыходзячы да камуніі, за некалькі асобаў перад камуніяй становімся на адно калена і ўстаём, падыходзім далей. Альбо калі не можам прыкленчыць, увага, калі не можам прыкленчыць, то прынамсі схіліць галаву альбо пакланіцца. Не абавязкова становіцца любой цаной на калена і потым паўгадзіны крактаць і ўставаць. Разумееце? Можна проста пакланіць галаву і падысці. Не можна так, што як ішлі, такі ішлі адным шэрагам, як у краме ў чарзе. Бо гэта не крама, гэта святыя рэчы. Другая рэч таксама, стыхійна чамусьці з'явіўся невядома адкуль звычай у нашым касцёле, што людзі прыносяць на малітву за памерлых свечку і ставяць там перад сабой у лаўцы, там ці проста ў руках трымаюць. І часта даходзіць до такіх кур'ёзаў, што гэтая свечка для таго чалавека становіцца цэнтрам увагі ўсяго, што адбываецца. Ён, каб знайсці запалкі, пачынае шоркацца, ўжо імша ідзе, Евангелля чытаюць, нейкія важныя рэчы адбываюцца, а тут мне ж свечку трэба пільнаваць, каб яна не накапала, каб нічога не ідзе. Свечка, і не ведаю, адкуль узяўся ввогуле гэты звычай. Гэта не наш звычай, не каталіцкі. І таму давайце загаворымся так, што прыходзім і молімся. Свечка для гэтага не патрэбная. Самае больш патрэбна тваё сэрца адкрытае на Бога і твая ўвага адкрытая на ягонае слова. А не твая ўвага прысвечаная свечцы, як яна там прыгожа-непрыгожа гарыць, каб не заляпаць і так далей. Выбачайце, што так эмацыянальна гавару пра гэта, бо столькі разоў ўжо былі такія рэчы, которые непаразуменне нейкае. Таму ніякіх свечак больш на малітве за памерлых. Свечкі прыносім у касцёл толькі на пасхальную вігілію, на святой агаты, на грамніцы. Вось на такія рэчы, дзе прадугледжаныя літургіяй. Без фальклора, калі ласка. Што яшчэ? А і так доўга ўжо. Дзякуй вялікі за ўсё, за ўвагу. Хай Бог памагае, дае вам добры тыдзень. У Васкрасенне ўжо сталася і ўжо становіцца. Пан з вамі. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокои Христа. Святый Арханёле Михале, беражы нас у змаганні, супраць спакусаў і пастак злога духа, будь нам абаронаю, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амен. Владар всего света,
У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Умилованные браты и сестры в Христе, вы не раз чули, что наше християнство – это дорога, это шлях. И хотелось, каб гэта быў такі асфальт с уклоном 0 градусаў, каб усё роўненька, хочаш на роліках, хочаш на самакаце, хочаш на ровары. Але часцей за ўсё, і сёння пачуем гэта чарговы раз у Божым Слове, гэта шлях чамусьці ўгару, без дарогі, без асфальту, з цяжкімі схіламі, з момантамі, дзе не ведаем, куды і нагу паставіць, дзе рукой схапіцца. Гэта цяжкі пад'ём, гэта рух угару. І сёння Бог чарговы раз нам нагадвае, чаму Ён нас туды кліча, навошта нам наогул у гэтую гару збірацца. І таму давайте адкрыем свае сэрцы на гэтае слово. Сёння у гэтай святой імшы я малюся за парафіянаў, асаблівым чынам аб Божай дапамозе і ласцы здароўя для хворых і іх сем'яў. І на пачатку, прыгадваючы свае ўласныя інтэнцыі, свае просьбы, давайте перапросім Бога за нашыя слабасці і грахі, каб маглі мы з чыстым сэрцам удзельнічаць у гэтай Еўхарыстыі. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і маткі і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молімся. Боже, Ты наказаў нам слухаць Твайго умілаванага Сына. Ажыўляй, просім, нашу веру Тваім словам, каб, ачысціўшы зрок духоўны, мы маглі цешыцца сузіраннем Тваёй славы. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадаюць у єднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги Буття. У тыя дні выпрабоўваў Бог Абрагама і сказаў яму: «Абрагаме!» І ён адказаў: «Гэта я». Бог сказаў: «Вазьмі сына твайго адзінага, якога ты любіш, Ісаака, і ідзі ў зямлю Морыя, і там прынясі яго на ўсе спаленне на адной з гор, пра якую я скажу табе». Калі прыйшлі на месца, пра якое сказаў яму Бог, Абрагам пабудаваў там ахвярнік. І працягнуў Абрагам руку сваю і ўзяў нож, каб закалоць сына свайго. Але анёл Пана паклікаў яго з неба і сказаў:
Абрагаме, Абрагаме. Ён адказаў: Гэта я. Анёл сказаў: Не падымай рукі тваёй на хлопца і не рабі з ім нічога, бо цяпер я ведаю, што ты баішся Бога і не пашкадаваў сына свайго адзінага для мяне. Узняў Абрагам вочы свае і ўбачыў за сабой барана, які заблытаўся ў гушчары рагамі сваімі. Абрагам пайшоў, узяў барана і прынёс яго на ўсе спалення замест сына. Анёл пана другі раз паклікаў Абрагама з неба і сказаў: Клянуся, кажа пан, паколькі ты зрабіў гэта і не пашкадаваў сына свайго адзінага, то я благаслаўляю цябе і памножу патомства тваё, як зоркі на небе, і як пясок на беразе мора, і патомства тваё здабудзе брамы ворагаў тваіх. І атрымаюць благаслаўленне ў патомстве тваім усе народы зямлі, бо ты паслухаўся голасу майго. Гэта Слова Божие. Буду ходить перед Паном на земле живых. Буду ходить перед Паном на земле живых. Я верю нават тады, калі казаў, я моцна прыгнечаны, каштоўная ў вачах Пана, смерць яго святых. Буду хадзіць перад Панам на зямлі жывых. Я слуга твой, сын слугі тваёй, ты разорваў мае кайданы. Я прынясу табе ахвяру хвалы і буду заклікаць імя Пана. Буду хадзіць перад Панам на зямлі жывых. Выканаю свае абяцанні для Пана перад усім яго народам. У дварах дому Пана сярод цябе Єрусалем. Буду хадзіць перад Панам на зямлі жывых. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, калі Бог за нас, хто ж супраць нас? Той, хто уласнага сына не пашкадаваў, але аддаў яго за ўсіх нас, ці ж таксама не дасць нам разам з ім усяго? Хто будзе абвінавачваць выбраных Богам? Ці ж Бог, які апраўдвае? Хто будзе асуджаць іх? Ці ж Христос, які памёр, а нават больш за тое уваскрос, знаходзіцца праваруч Бога і заступаецца за нас. Гэта Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. З облака светлага пачуўся голас Айца. Гэта сын мой умілаваны, яго слухайце. Хвала Тебе, Слово Божие.
Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той час Езус узял Петра, Якуба и Яна и повел на высокую гору особно их одних, и перемянился перед ими. Адзенне ягонае сталася бліскучым і вельмі белым, як ніводзін валюшнік на зямлі не можа выбеліць. І аб'явіўся імі Ілля з Маісеем і гутарылі з Езусам. І на гэта Пётр сказаў Езусу: «Рабі, добра нам тут быць. Таму заробім 3 шатры, адзін табе, адзін Маісею і адзін Іллі». Бо не ведаў, што сказаць, таму што яны спалохаліся. І з'явілася воблака, якое закрыла іх, і з воблака пачуўся голас: «Гэта сын мой умілаваны, яго слухайце». І адразу, калі яны агледзеліся навокал, ужо нікога не ўбачылі, апроч аднаго Езуса. Калі сыходзілі яны з гары, загадаў ім нікому не казаць, што яны бачылі, пакуль сын чалавечы не ўваскрэсне з мёртвых. І захавалі наказ, разважаючы між сабою, што значыць уваскрэснуць. Гэта слова Пана. Можа, на пачатку, бо праз хвіліну ўжо ўвага дзяцей і так поляціць далёка, то я спытаюся іх як экспертаў. Дзеці, скажыце, калі ласка, уявіце сабе такую сітуацыю, што чалавек, няхай будзе я, заблукаў у лесе, заблудзіўся. Альбо не ў лесе, альбо ў іншых мясцінах. І што трэба зрабіць першае, каб зразумець больш-менш, дзе я знаходжуся? Адна ўмова, тэлефону няма, GPS-навігацыі няма. Як вы думаеце? Калі хто мае думку, падыміце руку. Скажаш мне? Ці ў мікрафон хочаш сказаць? Убежала мысль, бывает. Помолиться. Помолиться. Ой, каб усе так думалі адразу, а пасля моляцца, калі ўжо ўсе спробы пераспробуюць уже, таму же калі ўжо няма чаго рабіць, то... Смотреть на солнце. Ну, добра, то можна ўжо знайсці, дзе, у які момант дня, дзе сонца, больш-менш можна разабрацца. Яшчэ думкі? О, з'явіліся і тут думкі. Позвать на помощь. А если медведь придет? Беда. Добре, ще? Добре. Не ведаю, мне здаецца, калі больш помыслаў няма, такіх не бачу, не? Мне здаецца, што добра б знайсці самую высокую кропку, залезці туды, альбо самае высокае дрэва, альбо самае высокае месца, і часам, калі ўжо паглядзіш ва ўсе бакі, то можаш больш-менш убачыць: ага, вось там гэтая гара была каля майго дому, я магу пайсці туды, там хіба што людзі, там мой дом. І ведаеце, гэта вельмі важна, знайсці самую высокую кропку, таму што адтуль лепш відаць, што навокал. І таму ў гэтым сэнсе можа быць, так можам сказаць, што чаму Бог пастаянна кліча, можам вельмі часта сустрэць гэтыя моманты, калі Бог кажа, бярэ людзей і кажа: узыдзі на гару. Узыдзі на гару. Так было ў першым чытанні, калі Абрагам узышоў на гару. Так было, калі узгадаеце, з Маісеем, які на гары размаўляў з Богам, з Маісеем, калі яны ўжо падышлі амаль што да зямлі абяцанай, калі падняўся, паглядзеў на яе. Прарок Ілля, які сёння з'явіўся з Езусам, таксама быў у яго жыцці момант, калі падняўся на гару, схаваўся там у пячоры, і там толькі ўбачыў Бога, адчуў прысутнасць Бога. Езус, які сёння бярэ сваіх вучняў на гару. Можна пералічваць вельмі шмат. І чаму? Каб гэтыя людзі,
якія ўздымаюцца на гару, спусціліся з гэтай гары ўжо іншымі. Ужо лепш, тымі, хто лепш арыентуецца, а нават у сваіх адносінах з Богам. І, ведаеце, дзеці, пастарайцеся запомніць гэты момант, гэтую думку, а, магчыма, згубіцеся ў лесе ці дзе-то таксама можа спатрэбіцца. І, ведаеце, сапраўды Бог часам кліча нас падняцца на гару, каб паказаць нам нешта, каб сапраўды мы маглі нешта лепш убачыць. І сённяшняя гара, па якую чуем у Евангелі, гэта своеасаблівая гара, гара Табор, у рускай мове фавор. І адсюль узялося, між іншым, слова фаварыты, тыя, хто быў выбраны, каб падняцца на фавор з Езусам. І, ведаеце, мы з вамі, як вучні Езуса Хрыста, вучні Божыя, дзеці Божыя, таксама пакліканыя ў сваім жыцці узняцца на пэўную гару. Мы таксама фаварыты, тыя, каго Бог выбірае кожны дзень і кліча нас падняцца ўверх. І, можа, да гэтага яшчэ вернемся. Ведаеце, каб лепш зразумець, пачну, можа, здалёк. У нас у семінарыі, калі я там вучыўся 6 гадоў, быў такі момант, калі мы вялі з клерыкамі вельмі паважныя, вельмі багаслоўскія, такія высокія дыскусіі, а менавіта пра тое, хто колькі разоў Біблію прачытаў. Вельмі глыбокія, канешне, дыскусіі. І хтосьці казаў, ну я ўжо 3 разы ад коркі да коркі. Хтосьці казаў, не, я ад коркі да коркі не чытаў, але увесь тэкст ведаю, таму што то там чытаў, то там чытаў. Хто там казаў больш. І, ведаеце, цяпер, азіраючыся на гэта назад, я ўжо разумею, што гэта было настолькі банальна, настолькі проста павярхоўна, мы адносіліся да Бібліі як да звычайнай кнігі, якая можа спадабацца, можа не спадабацца, якая аднаго захопіць, а другі скажа, ай, сумна, не хачу гэтага чытаць, якую мы проста, ну, сапраўды, ужо хваліліся, хто тут сапраўды больш яе прачытаў. І гэтыя адносіны сапраўды былі пустымі, таму што мы не разумелі тады адной простай думкі, што святое Пісанне без асобы Езуса Хрыста, без асобы Бога зразумець немагчыма. Тады яна застанецца проста кнігай, проста наборам словаў, якую мы можам прачытаць і забыцца, якую нехта калісьці чытаў, пасля паставіў на паліцу, і цяпер яна пыліцца там і далей. І, ведаеце, другая думка, хіба што таксама чулі такую думку, што ў святым Пісанні кожны можа знайсці раптам сваё ўласнае жыццё. Кожны можа, чытаючы, сказаць, Божа, ты нібыта да мяне скіраваў гэтае слова, нібыта пра мяне пішаш. І кожны чалавек можа знайсці там сябе, і калі так, то ў Бібліі, у святым Пісанні ёсць кожнае чалавечае жыццё. І калі мы без асобы Хрыста не можам зразумець святога Пісання, то і свайго ўласнага жыцця да канца ніколі не зразумеем без яго. Без таго, каб пазнаць, якім ён ёсць, якім ёсць Бог. І гэта вельмі важна, таму што, можа быць, у сваім жыцці мы і будзем ведаць, як хадзіць, як рукамі карыстацца. Хтосьці нават дойдзе да таго, што будзе ведаць, як карыстацца сваімі мазгамі, сваёй галавой. Часам і так ёсць. Але пры гэтым ніколі не адкажам без Бога на пытанні, чаму мы існуем, дзеля чаго мы жывем, да чаго мы сапраўды так пакліканы ў гэтым жыцці. І сёння бачым у 2 урыўках, і ў першым чытанні, і ў Евангеліі, сітуацыі, калі людзі жывуць вельмі блізка Бога, як Абрагам, які з Богам размаўляў часам кожны дзень, так і вучні Езуса, якія за ім хадзілі, бачылі ягоныя цуды, і яны жывуць сапраўды гэтымі словамі, якія чуем у другім чытанні, якім яно пачынаецца, калі Бог з намі, хто супраць нас. Сапраўды была такая думка, ну мяне ж Бог абараняе, у мяне ўсё сапраўды ў кішэні, я сапраўды забяспечаны, мне нішто не пагражае, у мяне ўсё нармальна. Бог са мною. Всё. І мы часам таксама сёння нават думаем так, што калі Бог з намі, то хто супраць нас? Усё ж нармальна. Мы ж людзі Божыя, мы ж ходзім у касцёл, мы ж молімся. Ну, ўсё цудоўна. І пасля здзіўляемся, а як жа так, Божа, ты дапусціў, што ў маім жыцці нешта ідзе не так? Нешта сапраўды сапсавалася, нешта ідзе не па плану, несправядлівасць, прыгнёт, боль, зло, цярпенне. І гэта нас здзіўляе, і мы не можам паняць, і таму давайце яшчэ раз угледзімся ў гэтую сітуацыю, калі гэтыя людзі з Божага слова сённяшняга жывуць вось так, і Бог чамусьці кліча, як я ўжо казаў, іх на гару. І ведаеце,
вельмі шмат паралеляў можна правесці паміж першым чытаннем і Евангеліем, таму што і там на гару ідуць 4 чалавека. У першым чытанні гэта Абрагам, ягоны сын і 2 слугі, якія пасля застаюцца пад гарою. У Евангеліі гэта Езус і 3 яго вучні, і там узбіраюцца, і там сапраўды прысутнасць Божая, з'яўленне Божае. Вельмі шмат паралеляў, не буду ў гэта паглыбляцца. Калі захочаце, адкрыеце, пашукаеце самі. Вы людзі вельмі інтэлектуальныя, разумныя, я ў гэта веру. І сапраўды хачу падкрэсліць толькі некалькі момантаў. Паглядзіце, Абрагам уздымаецца на гару, Бог яго выпрабоўвае і кажа яму прынесці ў ахвяру уласнага сына. І Абрагам не супраціўляецца, не крытыкуе, таму што у той момант, калі ён жыў у ханаанскіх народаў, язычніцкіх навокал, быў такі звычай сваім ідалам прыносіць у ахвяру дзяцей. Крывавыя ахвяры. Сапраўды забіваць дзяцей. І Абрагам, які шмат размаўляў да гэтага з Богам, якога Бог ад небяспекаў абараняў, Добра, зразумеў, буду скарачаць. І гэты Абрагам думае абсалютна спакойна, што Бог гэта адзін з такіх самых ідалаў, як і ў іншых. Проста, можа, крыху мацнейшы за іх. Проста адзін з. І таму, калі Бог патрабуе ахвяру, практыка як практыка, сапраўды гэта балюча, гэта вельмі цяжка, але Абрагам згаджаецца. І калі паглядзіце, калі падумаеце, то з гары той спускаецца ўжо іншы чалавек, які адчуў, што Богу не патрэбны твои крывавыя ахвяры, яму патрэбна твоя любоў, і як ён цябе любіць. У галаве гэтага чалавека цалкам змяніўся той вобраз Бога, якога ён ведаў. Ён спускаецца адтуль зусім іншым. І таксама ў Евангеліі мы бачым, што вучні падымаюцца ў гару, нібыта ведаючы Езуса Хрыста. Нібыта ўжо бачылі шмат цудаў, ведаюць, хто ён такі, але спускаюцца з гары таксама іншыя людзі, якія раптам убачылі іх настаўніка такім, якім ён будзе пасля ў васкрасення, і якім ён быў яшчэ да стварэння свету. Убачылі яго ва ўсёй ягонай славе. Бліскуча белага, неверагоднага, які размаўляе з такімі неверагоднымі постацямі для габрэяў, як Майсей і Ілля, сапраўды штосьці перамяняецца. І нават у той момант яны нават усвядоміць сабе не могуць, што яны ўбачылі, і тады Пётр кажа, словы тыповыя для нас часам. Калі мы адчуем штосьці большае, чым звычайна, убачым у Богу крыху большую любоў, мы кажам, Божа, давай все так пакінем. Давай я пастаўлю 3 шатры, адзін для цябе, адзін для Майсея, адзін для Іллі, і зноў жа ставіць Езуса Хрыста, як бачыце, на адзін узровень з Майсеем і Іллёю. І такая думка, да чаго б яна прывяла? Паставілі 3 шатры, пасля вакол гэтага яшчэ святыню пабудавалі бы. Езус бы час ад часу выходзіў бы, прапаведаваў бы, пасля зноў размаўляў з Майсеем і Іллёю. Пасля пабудавалі бы цэлы комплекс, пачалі б прадаваць сувеніры, прыехалі бы кітайскія турысты з фотоапаратамі. Нармальны бізнес, цудоўна. Давайте ўсё так пакінем. Але менавіта ў той момант чуецца гэты голас з воблака, голас айца, які кажа, гэта сын мой умілаваны. Гэта не адзін з прарокаў, гэта не нехта, гэта нехта большы за ўсіх, каго вы уяўлялі, і вы яго слухаеце, а не сябе. І умілаваныя, сёння хачу падкрэсліць гэтыя 2 аспекты, якія мы бачым на гары ў першым чытанні. Гэта гатоўнасць на ахвяру. Гэта гатоўнасць ахвяраваць уласнага сына, аддаць самае дарагое. І ў другім, у Евангеліі, гэта перамяненне Пана. Калі ён перамяняецца і можам убачыць яго такім, якім ён ёсць. Сапраўды у поўні. І, ведаеце, мы, каб бачыць больш у сваім хрысціянскім жыцці, таксама з вамі пакліканыя ўзысці на гару. У Беларусі гэта цяжкавата, правда? Гэта не Грузія. На жаль, ці можа інакш. Але, ведаеце, сёння прыгадваюцца словы другога Ватыканскага сабору, якія і да гэтага казалі шматлікія святыя людзі ў касцёле, што вяршыняй нашага хрысціянскага жыцця з'яўляецца Эўхарыстыя. З'яўляецца святая ахвяра.
Бо ў гэты момант на гэтым алтары мы бачым і гатоўнасць прынесці ўласнага сына ў ахвяру і перамяненне Пана. І ведаеце, калі мы сапраўды зможам убачыць Еўхарыстыю, перажыць яе такою, якая яна ёсць насамрэч, мы атрымаем неверагодную сілу. Мы атрымаем неверагоднага духа і неверагодную ласку. Калі сапраўды зможам свядома, годна і ў поўні яе перажыць і прыняць. Хтосьці з-за сваіх грахоў негодна прымае Еўхарыстыю. Хтосьці думкамі пастаянна ўлятае вельмі далёка. Хтосьці разважае падчас яе пра іншыя рэчы, нават пра тое, што праз дома не выключыў ці чайнік. Рознае бывае. Але сапраўды, калі б мы адчулі, убачылі тое, што адбываецца тут і зараз, кожную святую імшу мы былі б захоплены. Калі зможам прымаць Езуса на гэтай гары такім, які ён ёсць, то, як я казаў, атрымаем неверагодную ласку. І ў чым гэтая ласка выражаецца, і вось тут мы падыходзім ужо непасрэдна да гэтых словаў «Калі Бог за нас, хто ж супраць нас?», калі сапраўдны Бог, якога мы ведаем за нас. Калі не нейкі наш ідал, не нейкі наш вобраз за нас, але той, які ёсць, то нішто нам не страшна. Хто ж супраць нас? І гэта не праяўляецца ў тым, як я некалькі тыдняў назад казаў, што можна стаць суперменам нейкім, атрымаць суперсілы, суперздольнасці, але перш за ўсё зараз вось чытаю кнігу, якраз так трапіла, супала кнігу Ларысы Геніюш «Споведь», і там вельмі шмат пра рэпрэсіі ёсць. І я ўзгадваю, што і вы чулі гэтыя гісторыі, што людзі, якія прайшлі сталінскія лагеры, нацысцкія лагеры, якія сутыкнуліся з неверагоднай несправядлівасцю, са знішчэннем, з нянавісцю, многім дало сілу ператрываць толькі іх вера альбо ўсведамленне таго, што хтосьці іх любіць, што камусьці яны патрэбны. І ведаеце, калі мы зможам годна на гэтай гары, на гэтай вяршыні прымаць Еўхарыстыю, мы сапраўды атрымаем тую сілу, каб прыгадаць сабе, кім мы ёсць, каб прыпадобніцца да таго, хто нас стварыў, каб стаць яшчэ больш людзьмі. І тады ніякая несправядлівасць, ніякі прыгнёт, ніякая нянавісць не знішчыць у нас гэтага. Нас могуць забіць, нас могуць кінуць за краты, могуць знішчыць, могуць забраць усё, але тое, што мы ёсць людзьмі, наша чалавечнасць, нашае падабенства да Бога забраць не могуць, калі мы самі гэтага не аддадзім. І таму сёння давайце пачуем сапраўды гэты заклік Бога, каб узняцца на гэтую гару, каб не стаяць дзесьці збоку на схіле гэтай гары і казаць, ну да вяршыні яшчэ далёка, але я і адсюль усё бачу. Каб не быць тымі, хто шукае таго, як толькі праз інтэрнэт, праз нейкія фотаздымкі паглядзець на горы, ну прыгожа, але мне ўжо і здароўе не тое, і гэта не тое. А цяпер тым больш 21 век, то можна і святую імшу трансляцыю толькі глядзець і казаць, што чым гэта горш, мне гэта хапае. Але гэта сапраўды такія скрайнія меры, да якіх прывыкаць не трэба і ніколі яны не заменяць таго сапраўднага, што адбываецца тут і зараз. І таму сёння жадаю сабе і вам, каб зразумелі, як Бог любіць кожнага з нас. Каб не былі толькі тэарэтыкамі у тым, колькі разоў хто прачытаў Біблію, альбо колькі разоў хто быў на святой імшы, каб паставіць толькі галачку, але каб перажылі гэта ў еднасці з Богам, у ягонай прысутнасці. Каб сапраўды адчувалі, што вось ён тут, на гэтых старонках, на гэтым алтары, у маім жыцці, калі я прымаю святую камунію, што вось ён уваходзіць у маё сэрца. Жадаю адчуваць гэтую прысутнасць Божую кожнае імгненне вашага жыцця. Бо тады сапраўды атрымаем гэтую сілу заўсёды быць людзьмі, шляхетнымі, прыгожымі, неверагоднымі. Амен. Давайте паўстанем і вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, і ў адзінага Пана Ісуса Христа, Сына Божага адзінагоднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла,
Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створаного, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, намучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання. На небе сядзіць праваруч Айца і зноў прыйдзе ў хвалі судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру у Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў, воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амінь. Да Бога, які сваёй любоўю яднае ўсіх людзей у адну сям'ю, узнясём пакорныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён у сваім навучанні раскрываў перад усімі духоўную вартасць пакаяння і ўстрымання. Цябе просім. Молімся за святароў, якія праводзяць рэкалекцыі, каб іх намаганні і малітвы прынеслі шчодры плён. Цябе просім. Молімся за хрысціянаў, якія перасталі маліцца, каб аднавілі сваю духоўную еднасць з Панам Богам. Цябе просім. Молімся за людзей, якія жывуць у нязгодзе з уласным сумленнем, каб праз сакрамент паяднання яны атрымалі ўнутраны спакой. Цябе просім. Просім аб здароўі і патрэбных ласках для Міхаіла, для Івана, Марыі, Сергея, для Вольгі. Цябе просім. Дзякуем Пану Богу за ўсе дары і ласкі і просім аб патрэбных ласках дары здароўя для Валерыя ў дзень яго нараджэння. Цябе просім. Молімся за нашых блізкіх памерлых і за тых, якім найбольш патрэбныя нашыя малітвы, каб Пан адарыў іх сваёй міласэрнасцю. Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, за всю нашу парафію, асабліва аб Божай дапамозе і ласцы здароўя для хворых і іх сем'яў, і аб тым, каб мы ўмелі выкарыстаць гэты час Божай ласкі ў імкненні да хрысціянскай дасканаласці. Цябе просім. Мікрафон у нас сеў, але так запрашаю, давайце ў кароткай цішыні, у сваіх сэрцах прыгадаем, проста назавем Богу тую інтэнцыю, аб якой хочам яго прасіць, у якой хочам зараз маліцца. Цябе просім. Пачуй, Божа, нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, напоўненыя Тваімі дарамі, служылі Табе з чыстым сэрцам, праз Хрыста, Пана нашага. Najwyższy za góry
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Боже, щиро просим Тебе, нехай гэтая ахвяра очистить нас от провинов и освятить души и телы Твоих верных, каб мы могли годно удельничать у великодных святах, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. И с Духом Твоим. Угору сердце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён пасля таго, як прадказаў сваю смерць вучням, на святой гары даў ім убачыць зянне сваёй хвалы, каб яны зразумелі, што трэба прайсці праз цярпенне, каб дасягнуць слаўнага з мёртвых паўстання, як пра гэта сведчылі закон і прарокі. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершинах, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Хосанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога праз Христа, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх. Зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
великая таямница веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престя хвали. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келіх збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по усім свете, удоскональ его у любови разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Казіміром і усім духовенством. Памятай так само про братов і сестер наших, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое володарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і владаєш на веки вечные. Супокой, Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami.
Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пані, я не варты, каб ты пайшоў до мяне, але скажы толькі слово, і будзе здаровая душа.
Помолимся. Милосердный Ойче, принявши найсвятейший сакрамент, дякуем Тебе за тое, что на земли нам даешь уделу житті небесным, праз Христа Пана нашего. Дякую за супольную молитву. Присядьте на хвилинку, послухайте объявы. Вялікі дзякуй за кожную вашу ахвяру, за дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Дзякуй і заахвочваем вас да малітвы за нашых дабрачынцаў. Як бачыце, яшчэ тыдзень таму гэтых лавак не было ў касцёле, выглядала ўсё крыху інакш. Вось фактычна недаўна гэта ўсё зрабілі. Лаўкі, што праўда, не новыя, ужываныя, але ў добрым стане, як бачыце, мне здаецца, пасуюць да касцёла, да гэтага. І таму заклікаем асабліва маліцца за тых людзей, дзякуючы якім з Германіі мы іх прывезлі. Нехай за учыненае дабро ўзнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак Асіскі. На гэтым тыдні з такіх важных датаў у чацвер 4 сакавіка адзначаем урачыстасць святога Казіміра. Наш касцёл носіць гэты тытул гэтага святога, таму будзе урачыстасць, служба Божая ў гэты дзень у 8 і 18:00, як кожны дзень. Урачыстая святая імша сума адбудзецца ў 18:00. І ўзначаліць яе брат Олег Шэнда, кусташ капуцынаў на Беларусі, таму запрашаем тых, хто можа ўзяць удзел. Заклікаем на малітву за Беларусь, за нашу айчыну ў аўторак падчас набажэнства перапрашэння пасля вечаровай святой імшы, у чацвер падчас адарацыі найсвяцейшага сакраменту, якая пачынаецца ў 16:00, і штодзённа далучацца да хрысціянаў Беларусі, якія ў 21:00, кожны там, дзе ёсць, моліцца за нашу бацькаўшчыну у адвольнай малітве. Крыжовы шлях падчас Вялікага посту адбываецца па пятніцах у 8:30 і ў 17:15, і таксама ў 10:00 крыжовы шлях для дзяцей. Па нядзелях спяваюцца песні жальбы ў 7:30 і ў 17:30. Дарослыя, якія ніколі не былі ў сакраменту споведзі, эўхарыстыі, альбо былі, але ўжо забыліся, можа, крыху, чым гэта ёсць, і, можа, варта бы прыпомніць важныя рэчы, то можна запісацца ў закрыстыі на групу падрыхтоўкі да сакраментаў. Інфармацыя пра пачатак падрыхтоўкі будзе агучана пазней. У 19:00 па аўторках працягваюцца біблійныя сустрэчы. Запрашаем у касцёльную краму, дзе можна набыць часопісы, некаторыя кнігі. Таксама Вялікі пост – гэта адпаведны і спрыяльны час на малітву, пост і міласціну асаблівым чынам, і таму заклікаем вас да справаў міласэрнасці, да вашай ахвярнасці. Можна бедным дапамагаць прадуктамі, можна грашовымі ахвяраваннямі. Тут ёсць скарбонка, дзе збіраем сапраўды гэтыя ахвяры для дапамогі тым людзям, сем'ям, якія асабліва патрабуюць у гэты час такой дапамогі. У 10:00 кожную нядзелю трансляцыя на YouTube-канале Святой імшы. Аб'явы таксама дадатковыя можна прачытаць на сайце pio.by. І тут не напісана, але брат Ігар узгадваў учора, я думаю, таксама браты будуць напамінаць пра гэта. Хіба што заўважалі ў нашай парафіі такую традыцыю, што калі імша за памерлых, то блізкія гэтых памерлых прыходзяць і з запаленымі свечкамі сядзяць на імшы. Дык вось браты прасілі нагадаць, што эта традыцыя недзе ўзялася, яна прыгожая, магчыма, але не літургічная. І ёсць моманты ў літургіі, калі ёсць святы, калі мы ўжываем свечкі, калі іх запальваем. Але гэта проста вельмі часта паўтараюцца моманты, калі святар чытае Евангелие, напрыклад, а з першых лаўкаў даносіцца: слухай, у цябе запалкі ёсць, а ў цябе не ўзяў запалкі, і ўсё такі шэпты, сапраўды шелест. І часам людзі больш глядзяць, каб гэтая свечка не накапала, каб не пагасла, чым удзельнічаюць у малітве святой імшы. Таму проста браты прасілі так крыху быць асцярожным з гэтай традыцыяй, устрымацца, бо свечкі – гэта сімвал нашай малітвы.
Калі малітва ёсць і так, то сімвал не шмат да гэтага дадасць. А калі не хапае гэтай малітвы, то добра паглядзець на запаленую свечку і тады ўжо сябе за гэта заклікаць. Таму давайце сапраўды больш звяртаць увагу на тыя рэчы, якія патрэбны. Гэта хіба што ўсё, калі ёсць нейкія пытанні, альбо я чагосьці не сказаў, звяртайцеся, падыходзьце. Вам жадаю сапраўды добрага тыдня, благаслаўлёнага ў Божай прысутнасці. І памятайце, што часам, калі адбываецца ў нашым жыцці нейкая несправядлівасць, цяжкасць, цярпенне, то узгадайце сабе Майсея і Іллю, якія ў сваім жыцці вельмі шмат незразумелых для іх рэчаў рабілі, слухаючыся Бога, казалі: «Божа, за што мне гэта?», прасілі смерці ў Бога. І толькі вось праз 1000 гадоў, стоячы на гары Табора, каля Езуса, кажуць: «Ага, так вось яно навошта, Божа, было. Вось это ўсё для таго, каб ты прыйшоў і гэта ўсё ўчыніў». І таму сапраўды многае зразумеем у Богу, калі навучымся сапраўды яго прымаць, яго любіць і быць у яго прысутнасці. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Божа наш Ойче, няхай Тваё благаслаўленне заўсёды будзе з вернымі Тваімі. Учыні іх адданымі паслядоўнікамі Евангелля Твайго адзінароднага Сына, каб яны заўсёды імкнуліся да хвалы, ззянне якой на яго абліччы дадзено было ўбачыць апосталам, і шчасліва яе дасягнулі праз Хрыста Пана нашага. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в спокое Христа. Дякуєм Пану Богу. Святый Архангеле Михале, князя войска небесного, моцарю Божий, скинь у пекла сатана и інших злих духов, які Могутний Боже, владар сусвітів, великих сонців і серць малих, над Білорусю
Боже прославленный. Невялічкая аб'ява засталіся яшчэ зярняткі, калі б хто хацеў, можна падысці.